Заспеваем песню все, аллилуйя, Пан живе. На свидании Он воскрес, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Крыш за нас Ян сам принял, нам дарма избавление дал. От неугородный лёс, потом с мертвых увоскрес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Откупил покутой грех, нам вернул потеху смех. Проминули ночи тень, надышал избавления день. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хай спевает Божий люд, и ангелы славят суд. Тешься, Мати, бо Сын Твой, знаку с нами и с Тобой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Заспеваем песню все, аллилуйя, Пан живе. На свидании Он воскрес, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Крыш за нас Ян сам принял, нам дарма избавление дал. От неупоротный лёс, потом с мертвых увоскрес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, вітаю вас у сьому великодную неделю нашей святыни. Собираемся на супольную молитву, как Бога просить, дяковать, перепрошать, как быть ближе Иисуса, как познавать Его Слово, больше познавать себе и праз гэта будовать у себе святыню Духа Святого, якого простий день будем означать урочистость послания Духа Святого. Ахвяру святої мши, у якої дільничаємо, складаю в інтенції вище здоров'я і Боже благословення для Вацлава, Янины, Паула, Виктории, Ангелины, Михаила, Владимира, Вячеслава, Карины и Матвея. А на початку святої мши покорно просим Пана Бога, как освятил воду, якой мы будем окропленные.
Пане Боже Усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і асвяці гэту ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы, а таксама учыніў ваду прыладою Тваёй міласерднасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэта вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Христа, Пана нашага. Что обяцал я у час хрещения, щиро усё приймаю. Годно сповнять Бога наставление, в єдності быть жадаю. Богу подяку узнесем, кличая нас у Божий дом, зим быть завсёды прагну. Богу подяку узнесем, кличая нас у Божий дом, зим быть завсёды прагну. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вершинах Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Иезу Христе, Иезу Христе. Gloria in excelsis
змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца, Иисус Христе, Иисус Христе, Глория, и на сердце Дeo, Глория, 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 и на сердце Deo, Глория, Глория, Глория. Молимся. Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою у славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, как згодно с Его обяцанням, мы отчували, что Он застається з нами аж до скончения свету, який з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги «Діл апостолів». У тыя дні Стефан, наполнены Духом Святым, поглядел на небо и убачил славу Божью и Иисуса, який стоял праворуч Бога, и сказал: «Вось, бачу небесы раскрытые, и Сына Человечага, який стоит праворуч Бога». Але яны, закричавши моцным голосом, заткнули вуши свае и кинуліся на яго усе разом. Вывевши за город, пачалі каменаваць. А сведкі поклали одежду свою каля ног юнака, якога звали Саул. І каменавалі Стефана, які закликав и казал: «Пане Иесу, прими дух мой». И, упавший на колени, ускликнул моцным голосом: «Пане, не лічы им гэтага граху». И, сказавши гэта, спачыў. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан найвищий, володарить на всю землі. Пан найвищий, володарить на всю землі. Пан володарить, нехай радуется земля, нехай веселятся шматликие выспы, справедливость и право, основа ягоного трону. Пан найвищий, володарить на всю землі. Небеса обвіщають Його справедливость, і всі народи бачать Йогоную славу. Поклонитеся перед Им, усе боги. Пан найвищий,
Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, пачуў голас, які казаў мне: «Вось прыйду неўзабаве, і адплата моя са мною, каб адплаціць кожнаму паводле ўчынку ягоных. Я ёсць Альфа і Омега, першы і апошні, пачатак і канец. Шчаслівыя тыя, хто мае шаты свае, каб мець уладу над дрэвам жыцця і праз браму увайсці ў горад. Я, Езус, паслаў майго анёла засведчыць вам пра гэту ў касцёлах. Я, корань і патомства Давіда, ясная ранішняя зорка. А дух і нявеста кажуць: прыйдзі, і хто чуе, няхай скажа: прыйдзі, і хто прагне, няхай прыйдзе. І хто хоча, няхай возьме ваду жыцця дарма. Той, хто сведчыць пра гэта, кажа: так хутка прыйду. Амен. Прыйдзе Пане Езу». Гэта Слова Божие. Дякую, Пане Богу. Алілуя, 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 не покину вас сиротами, кажа Пан. Іду і прийду до вас, і узрадується серце ваше. Алілуя, Пан з вами. і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойче святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як ты, Ойче, ува мне і я ў табе, каб і яны былі ў нас, каб свет паверыў, што ты паслаў мяне. І славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб былі адно, як і мы адно, я у іх, а ты ўва мне, каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойче, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойче справядлівы, свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе, і гэтыя пазналі, што ты паслаў мяне. Я абвясціў ім тваё імя і буду абвяшчаць, каб любоў, якою ты палюбіў мяне, у іх была і я у іх». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння працягваем разважанне пра Еўхарыстыю. У мінулую нядзелю мы даведаліся, што знак крыжа – гэта самы вялікі экзарцызм. Экзарцызм, які выганяе д'ябла, калі мы з верай чынім знак крыжа на сабе. Мы даведаліся, што ў часе ахвяравання тая кропелька вады, якую святар дадае да віна, гэта мая ахвяра, якую далучаю да ахвяры касцёла.
ложу на патэне і ў келіху тое, што Бог хоча ў мне перамяніць і тое, аб чым я прашу. Сёння будзем разважаць далей пра тое, што распачынаецца прэфацыя. Прэфацыя — гэта малітва, якую святар спявае альбо чытае, і малітва, на якую запрашаем анёлаў і святых на тое, што адбываецца зараз. Запрашаем іх на нашу Еўхарыстыю. Калі спяваем «Святы, святы», мы ўсе запрошаныя да вячэрніка, з намі разам анёлы, арханёлы, серафімы, харубімы, мільярды святых, але таксама і мільярды душ, якія церпяць і ачышчаюцца ў чыстцы. Усе зараз бяруць удзел у святой імшы. Касцёл ачышчаючыся, касцёл трыумфуючы і касцёл змагаючыся. Менавіта ў тым змагаючыся касцёла належым мы, пілігрымы, якія зараз знаходзімся на святой імшы. Мы запрошаныя да вячэрніка, і калі святар зачынае малітву да Духа Святога, кажучы словы «Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго», то гэтыя словы ўжо перамяняюць хлеб і віно ў цела і кроў Езуса Хрыста. Менавіта гэта фундаментальная малітва, якой распачынаецца кансекрацыя. Калі святар трымае далоні над келихамі патэны і кажуць гэтыя словы, то ўжо тут не алтар, тут вобраз Галгофы. Тут памірае Езус Христус за нашыя грахі. Тут мы бачым алтар, але вобраз крыжа, на якім памірае Христус. І цяпер мы пераносімся на Галгофу, і там бачым па-за часам і прасторай Езуса Христа. Езус кажа да Аліцыі Ленчэўскай у аб'яўленні так адносна кансекрацыі, перамянення. Гэта ахвяра вечная і адбываецца ўвесь час, кожную хвіліну. Ахвяра па-за часам і над часам. У ёй жывіццё і адпачываеце. Яна вас ратуе ў кожнай хвіліне жыцця. Прагну, каб я не быў адзін на Галгофе, так, як часта людзі проста стаяць на Еўхарыстыі і глядзяць, а думаюць пра іншае. Так часта святар разрывае маё цела з абыякавасцю рымляна, які мяне прыбіваў да крыжа. Скажы маім святарам, каб не чынілі мне балюча сваёй абыякавасцю, каб датыкаліся мяне сваім позіркам, сваімі рукамі з больш далікатнасцю і скупеннем. Я ўсё гэта адчуваю. Кахай мяне, кажа Езус да Аліцыі далей, за таго святара, калі стаіць пры алтары, каб міласць яго разлівалася на многіх. Акружы мяне ў госты сваёй любоўю, каб злагодзіць дотык яго святарскіх спячаючыся далоняў, каб адчуў палёгку у маей балеснай ахвяры. Браты і сёстры, мы перажываем той цуд тут, на святой імшы, цуд перамянення. Таксама ёсць тых шмат цудаў эўхарыстычных, калі навукоўцы даследуюць кавалачак цела Хрыста як госты, якая сталася сапраўдным целам. І іх баданне прыходзіць да таго, што гэта цела знаходзіцца ў стадіі агоніі, цярпення. А яшчэ тое, што кажуць, што это цуд, у часе бадання гэта цела, яно жывое, яно жывець. І там, дзе адбываліся цуды эўхарыстычныя, цела Хрыста жыве да гэтага часу, яно жывое, яно не высыхае, кроў не знікае.
Кажучи про баданні, тое самае ДНК, тое самая група крыві, яна адпавядае крыві, якая на Галгофе, якое было завінута цела Езуса, плашчаніцы. Цуд. І сёння чалавеку так яшчэ, можа, мала гэтых цудаў. І Езус сказаў: калі буду ўзвышаны над зямлёй, усіх прыцягну да сябе. І ведаеце, калі святар падымае гостую, мы вельмі часта апускаем галаву і глядзім у зямлю. Папа Бенедыкт XVI ў часе пілігрымкі у Польшу, калі казаў да святароў і клерыкаў, узгадаў, што нам трэба аднавіць адарацыю Найсвяцейшага сакрамента ў часе кансекрацыі, калі мы падымаем і углядаемся ў Найсвяцейшы сакрамент. Памятаем вобраз вужа у пустыні, калі Маісей сказаў зрабіць вужа, і хто паглядзіць на вужа, той будзе здаровы. Езус таксама узвышаны на крыжы. Не трэба апускаць галаву, трэба глядзець на яго і атрымліваць аздараўленне, бо сапраўды гэта вялікая ласка і цуд. Мы прыходзім тут не проста каб пабыць, а каб атрымаць аздараўленне сваёй душы, каб прыняць Езуса. І калі святар падымае, углядайцеся ў яго. Углядайце ту хвіліну, якую ён трымае над алтаром. Бо тут яшчэ не, але ў часе кансекрацыі тут ёсць сапраўдны Бог. Сваім боствам, які прыходзіць да нас, каб нас аздаравіць. Калі святар падносіць келіх з крывёю Езуса, у гэтую хвіліну мы кленчым перад крыжом і просім, каб абмыў нас сваёй крывёй. Кроў Езуса мае не толькі моц ачышчэння, яна таксама мае моц уладу над вачамі д'ябла. Ён не бачыць нас, калі Езус абмывае нас крывёй. У гэту хвіліну кожны з нас можа ахвяраваць сябе і прасіць Езуса: абмы мае ўсе ўчынкі, усе справы, усё тое, што я раблю, усіх тых, з кім я спатыкаюся, абмы у сваёй крыві, вымы у цэлы мой дзень, каб я быў бліжэй цябе. Бо кроў Езуса, яна змывае, яна дае тое, што, аб чым мы просім. Пасля кансекрацыі мы ўстаём і рыхтуемся да малітвы «Ойче наш». Гэта малітва найбольшага аўтарытэта, бо навучыў нас яе Езус Христус. І там у ёй месціцца не толькі 7 просьбаў, але таксама месціцца наказы, каб сталася так, як я прашу. Мая ахвяра ў келіху і патэнне будзе прынесена Богу Айцу. Гэта тая хвіліна, калі святар кажа праз Хрыста, з Христом і ў Христе: Табе, Божа Ойче Всемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Святар ахвяруе Айцу цела Езуса Христа, ахвяруе яго за нас. Ахвяруе Айцу таксама сваю ўласную ахвяру, ахвяру ўсіх, хто тут у касцёле, хто далучыў сваю ахвяру да ахвяры Езуса ў келіху і на патэнне. І Айцец, гледзячы на Сына, бачыць маю ахвяру, бачыць мяне, які далучае сваю ахвяру да ахвяры яго Сына. Бачыць ва мне дзіцё, сваё дзіцё, створанае на свой вобраз. І тады я са шчырасцю сэрца магу сказаць: Тата, Абба, Ойча, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая. Тады я шчыра ўзношу гэту малітву. І потым святар зноў, ужо 3-й раз у часе імшы, чытае
экзарцызм. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дай супакой, дапамажы мне справіцца з тым, што страшна ў маім жыцці. Дапамажы мне справіцца з тым, што балючае, над чым не маю ўлады. І Бог дае нам той супакой. Некалькі зданняў таго моцнага экзарцызму ачышчае маё сэрца перад тым, як я прыму Пана над панамі і валадара над валадарамі, прыму у той белай гостыі, у белым хлебе. Далей святая паказвае белую гостую і кажа: вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. І мы адказваем, што, Пане, не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. І гэта зноў тое месца, калі баранак Божы нішчыць нашыя грахі. Я паўтараю: змілуйся над намі, змілуйся над намі. Ужо таксама трэці раз у часе святой імшы Бог прабачае нам грахі. Калі кажу, спавядаюся, пасля Божага слова і зараз. І трэці раз адбываецца ачышчэнне майго сэрца. Прыгатаванне майго сэрца праз міласэрнасць, якая сплывае на мяне. І цяпер маё сэрца прыгатаванае на тое, каб яго прыняць. Паяднанае з усімі, хто ў маім жыцці, каму пераказаў знак супакою. І ў эту хвіліну Бог жадае, каб мае думкі накіраваліся да тых людзей, якіх, можа, няма ў касцёле, з якімі я паспрачаўся, з якімі я не размаўляю, да тых, на якіх трымаю крыўду, каб сапраўды ў маім сэрцы запанаваў супакой. Потым святая камунія. Часта пытаюцца, чаго мы кленчым на святую камунію, а не стаім. Чаго мы прымаем святую камунію да вуснаў, а не на ладоні. І тое дазволена, але ў Святым Пісанні ў Бібліі ёсць сказана: на яго імя сагнецца кожнае калена, стварэнняў нябесных, зямных і падземных. І кожны язык павінен вызнаць, што Езус Христус ёсць Панам Богам, Панам дзеля хвалы Бога Айца. І менавіта найлепшай формай кленчання для майго цела, душы, духа з'яўляюцца калені. На яго слова сагнецца кожнае калена. У кнізе Апакаліпсы напісаны такія словы: калі узносіцца да Пана моя малітва, як дым кадзідла, тады ўсе падаюць на твар, ніцма. Каб прыняць яго міласць, і ў гэтым крыецца глыбокая інтымнасць з Богам, якую трэба шанаваць і берагчы. Часам бывае, я губляю гэту інтымнасць, гэту сувязь у часе святой імшы праз нейкія свае думкі, праз разважанні. І Езус сказаў для сястры Фаўстыны такія словы. Факт, што гэта сказана было да асоб кансекраваных, калі асоба кансекраваная, але таксама сказана і для нас, бо мы таксама кансекраваныя праз хрост у Езуса Хрыста. Ідзе да святой камуніі, а Езус у руках святара глядзіць у сэрца таго чалавека і бачыць, што гэты чалавек кахае кагосьці больш, чым Езуса, або аднолькава з Езусам. Езус кажа сястры Фаўстыне: я прымушаны увайсці да таго сэрца, але зараз з яго выходжу, забіраючы ўсе скарбы ласк, якія падрыхтаваў для таго чалавека. І працягвае, што гэты чалавек адчуе гэта па пустаце
якая будзе ў яго сэрцы. Колькі разоў я прыняў Езуса легкадумна, думкамі, будучы недзе ў іншым месцы. Колькі разоў адчуў пустату ў сваім сэрцы. Пане, дзе ты, можа, адышоў, бо кагосьці кахаю больш, чым цябе. А Езус кажа, што ты павінен быць альбо гарачым, альбо халодным. Не можаш быць абыякавым. Абыякаваць — гэта тое самае страшнае, што можа быць у адносінах да любячага цябе Бога. Абыякавасць. Быць летнім, цябе выплюнуць. Лепш зусім не мець ніякай справы з Богам, чым быць абыякавым. Бог хоча прыйсці да кожнага з нас. Хоча убачыць там сваё аблічча. Хоча жыць у нашым сэрцы. На заканчэнне святар благаслаўляе. Ведаеце, благаслаўленне з'яўляецца пакетам самых прыгожых, самых добрых, самых вялікіх ласк Бога. У благаслаўленні сабіраецца ўсё, што нам патрэбна. Сабіраецца тое, што мы патрабуем на цэлы дзень, і святар кажа, ідзіце ў супакою Хрыста. Мы набраліся гэтага супакою тут, мы насычаныя ім, бо да нас прыйшоў Бог, Езус, і ў гэта я веру і кахаю Яго. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, якого усё сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, телодился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков. Веру у один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов И шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Езус стаіць па правіцы Бога, каб заступацца за нас, таму праз Яго просім Айца Нябеснага. Молимся за святый костел, каб у ім усе были одно, як Отец у Сыне и Сын у Отцу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские доброчинные организации, каб яны дбали про духовные потребы людей не меньше, чем про материальные. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за суженство и семьи, каб штодзённая молитва и супольное удел у сакраментах узмацняли их едность и любовь. Тебе просим.
Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб за добро, учыненае на зямлі, яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб любоў, якою нас полюбіў Езус, была ў нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся в інтенції гэтай святої мши про що здоров'я, Боже благословення для Вацлава, Яніни, Павла, Вікторії, Ангеліни, Михаїла, Владимира, Вячеслава, Карини і Матвея. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокою у свете, закінчення війни, об святло Духа Святого для тих, от кого это залежить. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Єзу, Ти альфа і омега, перший і апошній, початок і конець. Ты король и потомство Давида, ясная ранешняя зорка, тому просим Тебя, приди, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Христос воскрес, радости земля, радости життя тріумфує. Голос свой подай, Беларусь моя, разом заспевай, аллилуйя. Будем песней родной, Збавцу мы видать, радости безмежной славить, бо ахвярой годной только он мог стать, нас от вечной смерти избавить. Христос воскрес, нам любовь принес. Христос воскрес, нам любовь принес. Кожний хай почує, сам нас Бог радує. Христос воскрес, аллилуйя. Христос воскрес, в радости земля, радости життя тріумфує. Голос свой подай, Беларусь моя, разом заспевай, аллилуйя. Будем песней родной, Збавцу мы видать, радости безмежной славить, бо ахвярой годной только он мог стать, нас от вечной смерти избавить. Христос воскрес, нам любовь принес. Христос воскрес, нам любовь принес. Кожний хай почує, сам нас Бог радує. Христос воскрес, аллилуйя. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Ласкавый Отче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и прозудела Eucharistичная ахвяры, приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего.
вами. и с Духом Твоим. Угору серце, Возносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна это и справедливо, слушна и збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус пераможца граху і смерці, узышоў у неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Ён, узыходзячы на неба, не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі увайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, кляніца ўсялякай святасці. Таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чаем Твою престяпление. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надеї на воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласку дійшов з этого свету. Дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу в житті вечному єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и усіми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, прозу все веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не будь нас успокойся, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приистя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою сим нам, Боже, спокою сим нам, доброзычливо руки потиснем суседям, всем усмехнемся, будем навек собрани. Бог помеж нами, Бог между всеми нами.
задумался заповедь Твоих, и не допусти, чтоб я отошел от Тебя. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Ты прийшов до мене, тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Віра, мой Боже, у правді, щиростю Слово Святое Твое. Час нам отмерений, кожний покликанні має от Бога своє. Все, що задумав, ти збудеться моцею, силой правицы Твоей. Не утекаймо от Божьего провиду, не откидаймо крыш Твой. Ведає всю правду неба, Бог приймає своїх вірних та Мария, Стефан, Павел, Магдалена, Яну хвалять всі, Лука, Матвей, Барнаба, Василёны, Зимислава, дай мне почуть колись имя, помиши свое, о Христе. Где было золото, сено и древо, чистое свято было. Бог учинил, что
Матвей, Барнаба, о Семёны, Станислава, дай мне почуть колись имя, помяжи свое, о Христе. Боже наш, змилуйся, и бедных грешников с рук своих не выпускай. Где б ни были, ни шли, ни плыли мы, Боже, Ты нас заховай. Ласки своей не позволь Ты, кто просить, дай кабо правде жили, кабо Тым разом с Тобою в небесах вечно славать мы могли. Ведаем всю правду неба Бог приймає своїх вірних там Мария, Стефан, Павел, Магдалена, Яну хвалять, Лука, Матвей, Барнаба, о Семёны, Станислава, дай мне почуть колись имя, помяжи свое, о Христе. Молимся. Выслухай наш Боже, наш Збавца, и прозудел Евхаристию Мацую нашу веру у Тое, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головою, яки живе и володарит на веки вечные. Послухайте объявы. Ведаеце, ёсць две радасці такія ў часе імшы. Калі амаль што ўсе прыступаюць да святой камуніі, гэта вельмі вялікая радасць. І вялікая радасць, калі ўсе спяваюць. Гэту спеў вы ўсе спявалі разам з хорам. Цудоўна, правда? Спявайце таксама і астальныя спевы, дапамагайце, бо хор вядзе, а мы дапамагаем хору. Дзякую. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны. 2 чэрвеня ўспамін святых Марцеліна і Пятра, мучанікаў. 3 чэрвеня у аўторак ўспамін святого караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў. 5 чэрвеня ўспамін святого Баніфацыя, біскупа і мучаніка. Наступная нядзеля, нядзеля спаслання Духа Святога, заканчваецца перыяд велікоднай споведзі. Вось. Трэба прывесці бярозкі, каб упрыгожыць зялёныя свёнткі. Так, распачынаецца сёння месяц чэрвень, прысвечаны свяцейшаму сэрцу Езуса. Пасля імшы будзе выставенне. Прачытаем літанію, бо я троху зацянуў імшу. І літанію да сэрца Езуса. Вось. Учора ў нашым касцёле адбыўся пленэр мастацкі. Дзякую усім, хто арганізоўваў, хто прымаў удзел. І тыя працы, якія учора выканалі мастакі, таксама дзеці, будуць праз месяц, будзе выстава тут у касцёле. А заўтра мы будзем вітаць французскае пасольства, французскую амбасаду з выставай аднаўлення Нотр-Дама пілігрымка надзеі. Эта выстава будзе з 3 чэрвеня па 30 чэрвеня ў нашым касцёле. Прыбіранне касцёла група нумар 8. І сёння ў нашым касцёле будзе прыміцыйная святая імша ксяндза Александра Шыманскага. Напэўна, яго ведаеце, мы яго часта чулі і чуем па радыё з кафедральнага касцёла. Ён там быў клерыкам, д'яканам і зараз ужо святар. Вось. Напрыканцы наступнай святой імшы ён удзеліць прыміцыйнага благаслаўлення. Вось. Дзякую вам за ўсе ахвяры, працы, малітву, дапамагаеце. Некаторыя дапамагаюць, прыходзяць у працах. Мы пачалі рамантаваць фасад, троху перашкаджае нам дождж,
але маем тэрмін, які нам паставілі да 20 жніўня. Вось. Яшчэ раз дзякую. Зараз песня на выставенне. Прачытаем літанію да сэрца Езуса і благаслаўленне Найсвяцейшым сакраментам. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serce Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, Serce Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchom Świętym stworzone, Serce Jezusa za Słowem Bożym istotno zjednane, Serce Jezusa bezmierznej wieliczy, Serce Jezusa Świętynia Boga, Serce Jezusa Sialiba Najwyższego, Serce Jezusa Domie Boży i brama nieba, Serce Jezusa pламенеюче вогнище милости, Serce Jezusa sprawiedliwości i любові скарбница, Serce Jezusa добрыни и любови полное, Serce Jezusa устих цнота у глубиня бездонная, Serce Jezusa усілякой хвалы найдостойнейшее, Serce Jezusa володари з'єднання усіх серців, Serce Jezusa, у яким усе скарби мудрості і умілості, Serce Jezusa уподобання Отця Небесного, Serce Jezusa, у яким уся повнота Божства, Serce Jezusa, з повноти якого ми всі отримали, Serce Jezusa praga odwiecznych wyżynią, Serce Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracają, Serce Jezusa krynica życia i świętości, Serce Jezusa miłosierdzia za grzechy nasze, Serce Jezusa napełnione zniewagami, Serce Jezusa złoczyństwami naszymi zmuczone, Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, Serce Jezusa dzidę i probite, Serce Jezusa krynica усілякого сутешения, Serce Jezusa życie i воскрешение наше, Serce Jezusa supokój i pojednanie nasze, Serce Jezusa żywая ofiara za grzechy nasze, Serce Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewają, Serce Jezusa nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje, Serce Jezusa radość усіх świętych, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu,
Езу тихий и покорный сердцем. Молимся. Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего и на хвалу, и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобою живе и володарит на веки вечные. Аминь. О Езу наимилейший откупитель роду людского, глянь на тых, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Мы Твоя власність і Тобі належить. Сьогодні кожен з нас щиро отдається найсвятейшему сердцу Твоему, как еще Боже однаться с Тобою. Многие зусим не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погоржаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, уезу наласковейше, и притули усих до святого сердца Своего. Владаром будь нам, о Езу, не только верникам, якие николи не отступились от Тебе, але и сынам марнотравным, якие Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулись яны у батьківський дом и не сгинули от нестачи и голоду. Будь владаром для тых, кто помилково и праз незгоду отлучился от Тебе. Приведи их до пристанку правды и одинства веры. Каб хутко настала одна учарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой и сгоду, каб на усей земли от краю до краю один узносился голос. Хвала Божьему сердцу. Боже, Створитель неба и земли, Ойче Иисуса Христа и наш Ойче, просим Тебя в Твоим благословении подчас святых миссий. Нехай этот час станет для нас даром ласки и милосердности. Сыне Божий, який для нас стался человеком, открой розум и сердце наше на Твое Слово, как мы обновили и умацовали веру, отрыманную в святым Христе. Духу Святый, обнови все, что мы отрымали от Тебя, и учини, как мы обновили обличие нашей парафии и стали соправдной супольностью Костела. Мати Божия неостомной допомоги, узор непохисной веры, молися за нас, как мы не змарновали ласки и плену святых миссий. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Перед вечным сакраментом поклонимся щиро всем, тратить мать второе право, Боже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, светло веры принять Богу вечному у Троицы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували узавеплен Твоего откупления, який живешь и владаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные.
Збавця душі моєї, в серці моїм живи, тепер і навіки. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Єзу, за любов Твою святую. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і утішення. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Духом Твоим.
Улада!
Ісус ішов з бережжям, за собою Ён кликав дорогу, каб люди чули слов Божих правду. О, Єзу, клім'я ти поглянув своїх уснах, я почувствую ім'я, сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов. Ты моих рук потребуешь, кровель поту и щирого сердца, несломной веры. Мою я двоих. О, Єзу, мене ти споглянув, з твоїх уснах я бачу своє ім'я. Сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов. Золото
с твоих узнал, я почувствую имя, и сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Сьогодні у 7-ю Великодную неділю особливим чином вітаємо у нашому костьолі ксяндза Олександра, пресбітера, які узначалюють цю святу імшу. Зовсім недавно, кілька тижнів тому, ксьондз арцибіскуп Юзеф услав на його руки, намастив алеєм, услав на його голову руки, намастив руки алеєм і посвятив його у святари, долучив до той супольності святарської, той, хто непосредственно служить Богу. И сегодня ксяндз Александр целебрует эту святую имшу у нашем костеле первый раз. Наприкінці уділить проміційного благословлення и помолиться за всех нас, как Бог нам благословил. А благословление — это у благословении собрано самый великий пакет тых добродействаў ад Бога для ўсіх нас. Так само у часе гэтай святой імшы адбудзецца хрост дзіцяці і зараз дыялог з бацькамі. Дарагія бацькі, якое імя выбралі вы для свайго дзіцяці? Раман. Чаго просіце ў касцёла Божага для Рамана? Цудоўна, яшчэ чаго? Цудоўна, яшчэ чаго? Хросту. Дорогие батьки, просячи хросту для вашего дитяти, ці усведомляете вы, что приймаете на себе обов'язок виховувати його у віри, каб, заховуючи Божі заповіді, Роман любив Бога і ближнього, як нас навчив Єсус Христос. Усведомляете, батьки, а ви, хростные, ці готові допомагати батькам гэтага дитяти виконувати їх обов'язки? Готові. Обов'язки ведаете? Подарунки дарите, да. Духовно клопаціцца пра узрастанне Романа, таксама дапамагаць у выхаванні, а падарункі — это само сабой. Роман, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю, ад яе імя пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Ксяндза Александра прашу узначаліць святую імшу. Вітаю вас, паважаныя браты і сёстры, на гэтай святой імшы. Ксёндз Антоні будзе гэту святую імшу цэлебраваць у інтэнцыі Богу вядомай. Я буду яе цэлебраваць за вашу парафію, аб здароўі, патрэбных ласках, Божым благаславенстве для вас, а таксама для вашых родных і блізкіх. Хор спявае хвала на вышынях Богу. Gloria,
хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Дева великой хвалы Твоей, Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria. Пане Сыне единородный Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Боже, Сыне Отца, яки дариш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки дариш на себе грехи свету, прийми моление наше, яки сидиш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця, Єсус Христе, Jesús Cristo, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Молимся. О всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, дай, каб згодно з Його обіцянням ми відчували, що Ён застається з нами аж до скончання світу, як і з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог проз усе веки вечный. Читання книги «Діяв апостолів». У тыя дні Стэфан, наповнений Духом Святим, поглядів на небо і убачив славу Божию і Єзуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось бачу небеси розкритые і Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога». Але яны, закричавши моцным голосом, заткнули вуши свае і кинулись на яго ўсе разом, і, вывеўшы за горад, пачалі каменаваць. А сведкі паклалі адзежу свайго каля ног юнака, якога звалі Саул. І каменавалі Стэфана, які заклікаў і казаў: «Пане Езу, прыймі дух мой». І, упаўшы на калені, усклікнуў моцным голасам: «Пане, не лічы ім граху гэтага». І, сказаўшы гэта, спачыў. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан найвышэйшы, валадарыць на ўсёй зямлі,
Пан валадарыць, няхай радуецца зямля, няхай весяляцца шматлікія выспы, справядлівасць і права, аснова ягонага трону. Пан найвышэйшы, валадарыць на ўсёй зямлі. Нябёсы абвяшчаюць яго справядлівасць, і ўсе народы бачаць ягоную славу. Пакланіцеся перад ім, усе богі. Пан найвышэйшы, валадарыць на ўсёй зямлі. Бо ты, Пане, найвышэйшы на ўсёй зямлі, вельмі узвялічаны над усімі богамі. Пан найвышэйшы, валадарыць на ўсёй зямлі. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, пачуў голас, які казаў мне: «Вось прыйду неўзабаве, і адплата мая са мною, каб адплаціць кожнаму паводле учынках ягоных. Я ёсць Альфа і Омега, першы і апошні, пачатак і канец. Шчаслівыя тыя, хто мые шаты свае, каб мець уладу над дрэвам жыцця і праз браму увайсці ў горад. Я, Jesús, паслаў майго анёла засведчыць вам пра гэта ў касцёлах. Я корань і патомства Давіда, ясная ранішняя зорка. А дух і нявеста кажуць: прыйдзі. І хто чуе, няхай скажа: прыйдзі. І хто прагне, няхай прыйдзе. І хто хоча, няхай возьме ваду жыцця дарма. Той, хто сведчыць пра гэта, кажа: так хутка прыйду. Амен, прыйдзі, Пане Jesús. Гэта Слова Божие. з вами. И с духом твоим.
Читание Святого Евангелия подле Иоанна. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ува мне і я ў табе, і каб яны былі ў нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне, і славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб былі адно, як і мы адно. Я ў іх, а ты ўва мне, каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу мою, якую ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойча справядлівы, свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе, і гэтыя пазналі, што ты паслаў мяне. Я абвясціў ім твоё імя, і абвяшчаць буду, каб любоў, якую ты палюбіў мяне, у іх была, і я ў них». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, поважаныя браты і сёстры, на Слово Божае. З вашага дазволу і яшчэ раз ізноў прачытаю вось пачатак гэтага Евангелія. Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне». Паважаныя браты і сёстры, Езус Христос, як мы толькі што чулі, моліцца. За каго Ён моліцца? За вучняў, за сваіх апосталаў, але таксама і за нас з вамі, бо Ён для нас з'яўляецца заступнікам. Таму давайте сёння з вами паразважаем, як Христос для нас з'яўляецца заступнікам. Чаму Ён нам вельмі патрэбен? Няма ні аднаго Божага закону, які чалавек можа выканаць, толькі спадзяючыся сам на сябе. Тады ўзнікае вельмі цудоўнае і грунтоўнае пытанне. Чаму тады Пан Бог даў свой закон, свае запаведзі? Каб чалавек, выконваючы іх, зразумеў сваю слабасць, звярнуўся па дапамогу да Айца Нябеснага і з яго ласкаю навучыўся выконваць Божае Слова. Вось чаму Езус Христос нам патрэбен як заступнік. Іншая прычына мае таксама вельмі вялікае значэнне. Вось калі святары моляцца камплету, гэта малітва на заканчэнне дня, там ёсць такі тэкст Бібліі, што злы дух, як леў, кружыць з рыкам, шукаючы каго пажэрці. Да, вось такое слово «пажэрці». Злы дух жадае знішчыць нас і нашае жыццё. Ён таксама хоча знішчыць наше жыццё матэрыяльнае. Што гэта значыць матэрыяльнае жыццё? Гэта жыццё ў нашым свеце, да, дзе мы зараз з вами існуем, дзе мы штосьці можам убачыць, да нечага дакрануцца. Ён хоча, каб ужо тут, на зямлі, мы з вами не былі шчаслівыя, каб мы жылі ў роспачы, у нейкім пастаянным хваляванні. Але перадусім ён хоча знішчыць нашае духоўнае жыццё, дзякуючы якому мы ідзем шляхам у Божае валадарства. Злы дух з'яўляецца абвінаваўцай. Ён назаўжды імкнецца вінаваціць. Таму нам вельмі патрэбна дапамога Пана Бога. У Евангеліі ў Новым Запавеце чытаем наступныя словы, што Христос прыйшоў у гэты свет не каб яго судзіць. Да, безумоўна, мы з вами можам адкрыць катэхізіс касцёла каталіцкага і прачытаць, што Пан Бог з'яўляецца суддзёй справядлівым, які за ўсё добрае узнагароджвае і за зло карае. І прынамсі у Старым Запавеце мы з вами можам убачыць, як Пан Бог судзіць людзей. У Новым Запавеце мы з вами можам прачытаць, як Езус Христос судзіць людзей.
Але тым не менш паглядзіце на хрысталагічную тэалогію новага запавету. Калі хтосьці прыходзіць да Хрыста з нейкім клопатам, жадаючы атрымаць ад яго адпушчэнне грахоў, аздараўленне, нейкі цуд у жыцці, каб ён выгнаў з кагосьці злых духаў, ці кагосьці асудзіў Хрыстус, ці кагосьці, скажем так, на клопат кагосьці ён не адказаў сваёй любоўю, ён прабачае, ён аздараўляе і ён выганяе злых духаў, бо чалавек прыходзіць да яго з любоўю. Памятайце іншы момант, калі да Хрыста прывялі блудніцу, якая парушыла 6-ю Божую запаведь. І фарысеі сказалі Хрысту: ты павінен яе укамінаваць, бо ты, з такога чалавечага пункту гледжання Езус Хрыстус з'яўляўся таксама габрэем. І які быў парадак суда ўвогуле ў габрэяў, што на пачатку выступаў нейкі абвінаваўца, потым выступалі людзі, якія бачылі, як гэты чалавек учыніў нейкі грэх супраць Пана Бога, і толькі пасля ўжо выступаў чалавек, які хацеў бы абараніць чалавека, якога абвінавачваюць. І вось калі абвінавацілі гэтую жанчыну, ці іншага чалавека, і трэба было яго ўкамінаваць і вывесці яго за горад, і калі б яны маглі спытацца ў нейкага чалавека, чаму ты не кідаеш таксама ў яе камень, і чалавек гэта падказаў: ведаеце, я сумняюся адносна таго, што яна вінаватая. І тады б фарысеі спыталіся: дык тады ўвогуле чаго ты яе не бараніў падчас суда? Але што кажа Езус Хрыстус? Ён кажа, звяртаецца да сэрца фарысеяў: калі хто з вас без граху, няхай кіне ў яе камень. І паглядзіце, вельмі цікавы момант. З гэтага ўсяго натоўпу людзей хто без граху? Езус Хрыстус. Бо усе грэшныя. Усе іншыя фарысеі кінулі камені, бо яны так паразважвалі: сапраўды, я грэшны, я не магу яе укамінаваць. Толькі Езус Хрыстус мае маральнае права укамінаваць гэтую жанчыну за парушэнне 6-й Божай запаведзі. Ён гэтага не робіць. Чаму? Бо ён бачыць, што яна жадае прабачэння, ён бачыць, што яна разумее сваю грахоўнасць, і што ён кажа: ідзі і больш не грашы, і я цябе не асуджаю. Ён не кажа, што ты не вінаваты, ён гэтага не кажа. Ён кажа, што я цябе не асуджаю. Бо ён з'яўляецца заступнікам для кожнага з нас. У іншым месцы Евангелія Ян кажа, звяртаючыся да людзей, што не грашыце. Паважаныя браты і сёстры, наша жыццё з вамі такое праўдзівае, што у кагосьці больш атрымліваецца змагацца з грахамі, у кагосьці менш. У кагосьці хапае духоўных сілаў, каб перамагчы пэўны грэх, у кагосьці гэтых сілаў меней і не хапае. Чалавек усё сваё жыццё змагаецца з гэтым грахом, і 30, 40, 50 гадоў, і напрыканцы свайго жыцця кажа, што паклічце святара, бо я хачу паспавядацца. Але што кажа апостал Ян, евангеліст Ян? Што мы з вамі маем заступніка. І Ян не кажа, што Езус Хрыстус заступнік для нас толькі калі мы зробім гэтыя грахі. А калі мы зробім іншыя грахі, то ён нас бараніць не будзе. Езус Хрыстус заступнік заўжды для нас. Ён заўжды прысутнічае ў нашым жыцці, ён заўжды з намі. Таму вельмі варта ад нас залежыць, ці хочам мы працягнуць яму сваю руку, каб ён нас схапіў за яе і збавіў. Пан Бог стаўся чалавекам, прыйшоў у гэты свет не дзеля таго, каб нас судзіць, а дзеля таго, каб збавіць. І які вельмі важны акцэнт, вось мы з вами перажываем Пасху, мы 7 нядзель таму назад разважалі пра пакут Езуса Хрыста на крыжы. І той, што ён аддаў сваё жыццё за нас, дзеля нашага збаўлення, гаворыць аб тым, што адказнасць за нашае збаўленне
Ён таксама не казаў, што кожнаму чалавеку ты сам адказны за сваё збаўленне, але я з табою адказны за твоё збаўленне. Ён не проста, ось як мы на мінулым тыдні адзначалі свята урачыстасцю небожчай Сцяпана, што не проста сядзіць дзесьці на нябёсах, да, і глядзіць, як чалавек там будзе, не будзе выконваць Божыя запаведзі, да, як яго судзіць. Ён прысутнічае ў нашым жыцці, ён жадае нам дапамагчы, жадае нас абараніць ад злога духа. Пытанне толькі ў нас, ці мы гэтага жадаем. І паглядзіце, Езус Христос напрыканцы свайго зямнога жыцця таксама перажывае суд. Але гэты суд быў фальшывы. Па-першае, ён адбываецца, калі вы глядзелі кіно вельмі такое папулярнае, известнае, на рускай мове называецца «Страсці Христовы». Ён адбываецца ноччу. Габрэйскі суд не павінен ніколі адбывацца ноччу, ён павінен адбывацца днём, каб было больш людзей, каб маглі высказацца тыя, хто, магчыма, ведалі, што гэты чалавек не вінаваты. Гэты суд адбыўся вельмі хутка. Па габрэйскім нормам, якія былі 2000 гадоў таму назад, габрэйскі суд доўжыўся вельмі доўга, каб выявіць усе моманты, у якіх чалавек вінаваты ці не. І трэці, сведкі былі купленыя. І Езус Христос перажывае вось гэтую несправядлівасць гэтага свету. Але памятайце, што ён сказаў апосталам, што келіх, які я п'ю, і вы таксама будзеце піць. Які сэнс яго словаў, што калі я перажыў несправядлівасць у гэтым свеце, паважаныя браты і сёстры, на жаль, але мы таксама будзем з вамі перажываць несправядлівасць гэтага свету. Таму нам вельмі моцна патрэбны Езус Христос менавіта як наш ахоўнік, як наш заступнік. Бо без яго дапамогі ў нас у жыцці нічога не атрымаецца. І толькі з яго дапамогай, толькі з яго любоўю мы зможам трапіць у Божае валадарства. Амен. Зараз працяг хросту. Просім Езуса Христа быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Цябе просім. Молімся, каб з вады і Духа Святого гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас. Святы Ян Хрысцитель, святы Юзеф, святые Пётр і Павел, усе святые Божыя, молитесь. Усемагутны вечны Боже, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця вады і Духа Святога. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашці ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Раману, якога ў веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дорогие бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захавана ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці, калі ж вы
кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадываючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой хрост прымае вашае дзіця. Пытаюся вас, ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Ці хочаце вы, каб Раман атрымаў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Роман, я Цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку Цябе заўсёды. Магутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаны да Яго народа, прабываў у Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Роман, ты стаў новым ствареннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэта белае адзенне будзе для Цябе знакам годнасці дзіцяці Божага, з дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясі і незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Прыміце святло Хрыста. Трымайце. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Христос воскрес, радости земля, радости життя тріумфує. Голос свій подай, Білорусь моя, разом заспівай, алілюя. Будем песней родной Збавцу мы витать, в радости безмежной славить. Бог верой годной, только Он мог стать
радості життя тріумфує, голос свой подай, Білорусь моя, разом заспівай, алілюя. Христос воскрес, в радості земля, радості життя тріумфує, голос свой подай, Білорусь моя, разом заспівай, алілюя. Христос воскрес, нам любов принес. Христос воскрес, нам любов принес. Кожний хай почує, сам нас Бог радує. Христос воскрес, алілюя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Господу. Ласкаво, Отче, прими наши молитвы, дары, які мы Тебе приносим, и прозудел у Евхаристичной ахвяры, приведи нас до хвалы вечной праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим і до Пана, Подякуем Пану Богу нашему. годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Тебе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як наша Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святый сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. О Твое владарство и моц и хвала навеки.
Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою сим нам, Боже, спокою сим нам. Доброзычливо руки потиснем соседям. Всем усмехнемся, будем навек собраны. Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який дариш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який дариш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартым, как Ты войшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Веру, мой Боже, у правде и щирости в Слово святое Твое. Час нам одмірний, кожний покликання має от Бога своє. Все, что задумал Ты, сбудется мощью сильной правицы Твоей. Не утекай, мать Божия, правду, не откидай на крыш свой. Ведая всю правду неба, Бог приймає своїх вірних там. Мария, Стефан, Павел, Магдалена, Яну хвалит ті, Лука, Матвей, Барнаба, во Симеоны, тебе слава, дай мне почуть колести имя, поміж их своя, о Христе. Где было золото, села и древо, чистое сребро было. Бог учинил, что задумал спрадвеку остановление свое. Мы зразумеем, колисти напевно, кожний убачить лиш нас. Тебе, Бога, цілому вірний, тут на землі у свой час. Ведає всю правду неба, Бог приймає своїх вірних там. Мария, Стефан, Павел, Магдалена, Яну хвалять ті, Лука, Матвей, Барнаба, во Симеоны, тебе слава, дай мне почуть колести имя, поміж них своя, о Христе. Боже наш, змилуйся, и бедных грешников с рук своих не выпускай.
Лука, Матвей, Барнаба, Симеоны, Семислава, дай мне почуть о листе имя, помишь их в своем Христе. Веру мой Боже, в правде и щирости, Слово святое Твое. Час нам отмеренный, кожный покликай мне, мои от Бога свое. Все, что задумано, сбудется моцею сильной правицы Твоей. Не утекай от Божьего провиду, не откидай покрыв свой. Ведаем всю правду неба, Бог примает своих верных там Мария, Стефан, Павел, Магдалена, Яну хвалит Лука, Матвей, Барнаба, Симеоны, Семислава, дай мне почуть о листе имя, помишь их в своем Христе. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и просудил в Евхаристию мацу нашу веру Тое, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головою, яки живее володарить на веки вечные. Послухайте парафіальні об'яви. Сёння 1 чэрвеня, сёмая великодная нядзеля. Распачынаецца месяц чэрвень, прысвечаны беднасвяцейшаму сэрцу Езуса. Набажэнствы будуць адбывацца, як у звычайныя маёвыя былі, у звычайныя дні пасля святой імшы, у нядзелю пасля святой імшы о 10 гадзіне. На гэтым тыдні у нас наступныя ўспаміны, ўспамін святых Марцеліна і Пятра, мучанікаў 2 чэрвеня. 3 чэрвеня ўспамін караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў. 5 чэрвеня ўспамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. Наступная нядзеля, нядзеля спаслання Духа Святога, заканчваецца перыяд велікоднай споведзі. Хто не быў, кай ласка, яшчэ можаце тыдзень скарыстацца. Вось. Прыбіранне касцёла група нумар 8. У нашым касцёле ўчора адбыўся пленэр мастацкі, прысвечаны Адаму Хмары, і было 20 удзельнікаў, якія малявалі нашу святыню унутры, звонку. Вельмі прыгожыя тыя працы. І з 30 альбо з 1 ліпеня будзе выстава гэтых прац, якія малявалі мастакі Саюза Еўразійскага Саюза і, вядома, мастакі тут нашы. Можам паляцець потым, што іх атрымалася. Вельмі прыгожыя працы. А заўтра ў нашым касцёле распачынае працу выстава, якую праводзіць амбасада Францыі ў Беларусі, «Аднаўленне Нотр-Дама. Пілігрымка надзеі». Эта выстава будзе з 3 па 30 чэрвеня, і, напэўна, наступную нядзелю прадстаўнікі французскага пасольства нам распавядуць пра выставу і пра аднову, так як гэта чынілі прадстаўнікі славацкага пасольства, калі прадстаўлялі сваю выставу святынь старажытных Славакіі. Вось яшчэ, што ўчора адбылося прыгожая сустрэча дзяцей з нашым арцыпастарам, з Маці Божай Буслаўскай. Троху быў дожджык, але было і спякотна. Можна паглядзець на сястру Міраславу,
і убачыць, што было троху спякотна пасля абеда. Дзеткі ўсе задаволеныя, дзякую для бацькоў, якія вазілі там дзяцей, дзякую таксама для дзяцей, якія ўдзельнічалі у тых конкурсах, у праграме, у святой імшы. Вельмі дзякую, што на працягу цэлага тыдня усе дзеткі прыходзілі на святую імшу. Гэта добры фундамент далейшага жыцця. Кожную нядзелю прыходзіць і прывадзіць з сабой з бацькоў на святую імшу. Дзякую вам. І яшчэ на заканчэнне хацеў бы падзякаваць ксяндза Александра, які цэлебраваў святую імшу. Ведаеце, цяжка троху казаць пра для нового прэзбітара, бо сам это перажываў. І, ведаеце, не скажу, што я, а можа скажу, што я добра зайздрошу для князя Александра так перажываць святую імшу, як перажываеш першы раз. Калі першы раз бярэш у рукі цела Езуса, узносячага над алтаром, жывога Езуса, і паказваеш людзям. Калі узымаеш келіх, і ведаеш там кроў Езуса. А таксама вельмі трывожна, калі ўдзяляеш благаслаўленне для сваіх бацькоў. На жаль, у ксяндза Александра бацькоў няма ўжо, вечны спачын ім, але гэта таксама вельмі трывожная хвіліна, калі гэта чыніш. І сёння ксёндз Александр удзеліць нам таксама прыміцыйнага благаслаўлення, ускладаючы рукі на нашы галовы і просячы міласэрнага Бога, каб спаслаў нам усе патрэбныя ласкі. Будзе выглядаць наступным чынам. Начало мяне паблагаславіць, потым сястру Міраславу, потым усіх вас будете падыходзіць тут. Таксама ксёндз Александр прыгатаваў памятныя абразкі сённяшняй падзеі. І хай добры Бог вядзе яго пра жыццё тымі шляхамі сваімі служэння Богу і людзям. І зараз таксама яшчэ віншаванне ад парафіі. Шановний ксьондз Олександр, ад усяго сэрца віншуем вас і жадаем вам шмат Божых ласкаў на прыгожым шляху святарства. Дзякую вам, паважаныя браты і сёстры, за гэтае віншаванне. Ведаеце, святыя імшы, якія цэлебруе ксёндз новы прэзбітар, наверное, самыя такія хвалюючыя, бо ты задаешся пытаннем, што, як правільна хвалюешся, каб усё правільна зрабіць з цягам часу, да, ты ўжо больш спакойна на гэта глядзіш, але святар, ён заўжды цэлебруе святую імшу менавіта для вас, паважаныя браты і сёстры, для вас, за вас, жывых, за вашых памерлых, аб дары вечнага шчасця. Таму варта таксама памятаць у сваіх малітвах аб святарах, аб вашым ксяндзу пробушчу, ксяндзу Антонію, бо святар з людзей узяты і для людзей пастаўлены. І без вашай духоўнай, без вашай малітоўнай дапамогі, падтрымкі, напэўна, у нас у святароў нічога не трымаецца. А зараз, калі ласка, прыміце Божае благаслаўленне. На пачатку ксёндз Антоній, потым сестра Міраслава, і потым Божае благаслаўленне я удзелю вам усім, і на заканчэнні будзеце да мяне падыходзіць, як на святую камунію, я буду вам ускладаць рукі як сімвал Божага благаслаўлення. Пан з вамі І з духом твоїм. Божа, Ты клічеш работнікаў на сваё жніво. Памнож у прысутным тут святары ласку Духа Святога, атрыманую пры пасвячэнні, каб ён да канца жыцця быў годным слугою Хрыста і верным служыцелем Божых таямніц. Амен.
благословление законной сестры. Боже, Ты покликав наших братов и сестер до життя в убогости, чистости и послухмяности. Спошли им ласку досконалого наследования Христа, как покинувши усё деля Пана, яны сведчили про Твою любовь. Амен. Усіх вас тут присутних нехай благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Зараз подходим тут ближе до алтаря, к принять это благословение з рук ксензаного пресбитера Александра. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже Єзу, за любов Твою святую. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Єзу, за любов Твою святую. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Єзу, за любов Твою святую. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм Тобі, Пане, Алілуя.
Все равно что сейчас надо. Ой, что вы, что?